Это из управления землеустройства Гомельского горосполкома. Прайсці па кожным адрасе, дзе ёсць пытанне з межамі участкаў. Для супрацоўнікаў службы землеўпарадкавання Тацяны і Александры гэта штодзённая рабочая руціна. Сёння іх галоўная мэта не пакараць, а дапамагчы. Спецыялісты абыходзяць дамы, каб асабіста паведаміць уладальнікаў аб важнай магчымасці. Зямельная амністыя дазваляе раз і назаўжды узаконіць тыя самыя самавольныя соткі, якія гадамі заставаліся па-за прававым полем. Суть нашей работы строится на том, что мы ходим, встречаемся с землепользователями, беседуем, разъясняем им непосредственно выходы из ситуации. Каждая ситуация у нас рассматривается индивидуально. Если уже ситуация имеет такой более глубокий, длительный характер, да, и требует более детального рассмотрения, мы, конечно же, их приглашаем на консультацию к нам в управление землеустройства, чтобы более детально на основании иных материалов землеустроительного дела и иной землеустроительной документации объяснить и найти пути решения. Сутнасць зямельнай амністыі простая. Гэта спрошчаны і легальны спосаб аформіць правы на участкі і будынкі, якія раней лічыліся парушэннем закона. Галоўны плюс для грамадзян – аўтаматычнае вырашэнне праблемы самапабудоў. Амністыя дазваляе узаконіць такія будынкі без судоў, велізарных штрафаў і доўгіх узгадненняў. Пасля афармлення дакументаў нерухомасць становіцца афіцыйнай уласнасцю. В 2022 году по поручению правительства была проведена инвентаризация земель, да, и выявлялись расхождения земельных участков в части фактического пользования и юридического. В вашем случае был выявлен факт самовольного занятия именно вблизи земельного участка, то есть Часть капитального по периоду. Да, поэтому необходимо, чтобы вы к нам подошли, и мы вас сориентировали, как в дальнейшем вам действовать, чтобы устранить данные нарушения. Першапачаткова на рашэнне зямельных спрэчак грамадзянам адвялі 3 гады. Аднак поток заяў апынуўся настолькі вялікім, што ў гэтым годзе зямельную амністыю афіцыйна працягнулі да 1 студзеня 2028 года. Менавіта пра гэта спецыялісты землеўпарадкавальнай службы цяпер і паведамляюць тых, хто па розных прычынах да гэтага часу адкладаў рашэнне праблемы ў доўгую скрыню. Час выправіць памылкі яшчэ ёсць. Акрамя таго, маштабнае абнаўленне зямельнага заканадаўства прынесла важныя сацыяльныя льготы. Основное нововведение, которое касается наших граждан, это возможность повторно получить земельный участок с использованием статуса нуждающийся в улучшении жилищных условий. Раньше законодательством было прямо предусмотрено, что право на получение земельных участков, как нуждающийся в улучшении жилищных условий, может быть реализовано только один раз. Сейчас, если граждане по объективным причинам отказались от земельного участка, который ранее им был предоставлен для цели строительства жилого дома, то они вправе повторно обратиться в местный исполнительный комитет с заявлением о получении такого земельного участка. Ілюзій быць не павінна. Зямельная амністыя працэдура не 5 хвілін. Афармленне дакументаў, замеры і экспертызы патрабуюць часу. Таму супрацоўнікі землеўпарадкавальнай службы просяць вырашыць пытанне загадзя, каб у снежні 27 года не прыйшлося штурмаваць кабінеты і спрабаваць заскочыць у апошні вагон. Тацяна Пеменёнкава, Ганна Кустачова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».